Адам Міцкевич. Уривок з поеми «Пан Тадеуш». Читає Владислав Ристкін, вучень 4 Б класу. Грибы уродили, хлопцу просять поклониться. У песнях славные, румяные лисицы. Дявоцтво символ, бо їх черві не з'ядають. І дивно насякомые не обсядають. Паненки дик боровика все виглядали, якого пісню у нас полковником називали. А усе рижка шукають. Ён хоць і сціплейший, і менш у песнях славны, але найсмачнейшы. Ці солены, ці свежы, у любую пору. А войскі дык збірае толькі мухаморы. І іншыя грибы, пакінутыя ў браку з прычыны ядавітасці ці злога смаку. Карысць сваю даюць, звярыне служаць ежай, гняздом кузуркам, гай малююць фарбай свежай. На абрусе зялёных траў лясной паляны, нібы сталовыя суддзёк прастаўляны. Судзіначкі чырвона-жоўтых сыраежак з віном празрыстым, серабрыстым, ясным, свежым. Казляк, як быццам кубка дно, пукаты, клейкі, як смуглыя кілішкі, лейкі. А белякі далёка свеціць між паляны, як малако ў вялікіх кубках паліваны. Другіх найменей, мо толькі ёсць у зайчай або вучай мове. Іх людзі ж не хрысцілі, гай і так іх повен. Ніхто ні зайчых, ані вовчых не збірае. А хто, нагнуўшыся, сваю памылку заўважае, нагою зломіць грыб або нагой падкіне. Не месца гэтакім слядам на зеляніне. Грибов было в бруд, хлопцы бёру краснолице, тыли в песнях литевских словённые лисицы. Цусугодовым паненство, бо червь их не з'яда, и дивно, жаден овод на них не усяда. Паненки за высмуглым гонял боровики, которого пес называл грибов полковники. Wszyscy dybią na rydza, ten wróstem skromniejszy i mniej sławny w piosenkach, za to najsmaczniejszy. Czy świeży, czy solony, czy jesienniej pory, czy zimą. Ale wojski zbierał muchamory.